Слынны славіст і доктар багаслоўя, сябра Рымскай археалагічнай акадэміі і адзін з пачынальнікаў беларускага нацыянальнага адраджэння. Чалавек надзвычайнага таленту, працаздольнасці і адданасці роднай зямлі. У нашай краіне, напэўна, кожны ведае імя Франціска Скарыны. І вучань першага класа, і пенсіянер, прынамсі скажуць вам, што Скарына – гэта беларускі першы друкар. У нашых гарадах ёсць вуліцы і праспекты імя Скарыны. Нам можа здавацца, што так было здаўна, але насамрэч імя і справы Скарыны на працягу стагоддзяў былі практычна забытыя. І для беларускай і еўрапейскай навукі Скарына быў вернуты, дзякуючы Міхалу Баброўскаму. Міхаіл Баброўскі нарадзіўся на Берасцейшчыне у сям'і уніяцкага святара. Выключныя здольнасці да моваў і працавітасць былі высока ацэненыя многімі ягонымі настаўнікамі. У 1806 годзе Міхаіл Баброўскі з адзнакай скончыў Беластоцкую гімназію і працягнуў навучанне ў галоўнай духоўнай семінарыі пры Віленскім універсітэце. Прага новых ведаў дапамагла атрымаць яму ў 1811 годзе ступень магістра філалогіі, праз год магістра багаслоўя, а яшчэ праз 2 магістра філасофіі. На доўгіх 5 гадоў па распараджэнні Віленскага універсітэта малады святар быў накіраваны за мяжу вывучаць мовы. Урэшце ён ведаў іх ажно 17, ды святое пісанне. Прага, Вена, Венецыя, Падуя, Рым, Парыж, страката славутых гарадоў вабіла Міхаіла Баброўскага выключна новымі ведамі. І ў 1822 годзе ён вяртаецца на радзіму. Па вяртанні Міхаіл Баброўскі становіцца прафесарам Віленскага універсітэта і працягвае вывучэнне старажытных рукапісаў і старадрукаў, што захоўваліся ў розных цэрквах і манастырах. Як акажацца пазней, менавіта гэтая праца зробіць імя навукоўца і святара Баброўскага вядомым на ўвесь свет. У 1822 годзе ў архіве Базальянскага манастыра ў Супраслі каля Беластока Міхаіл Баброўскі адкрыў знакаміты супрасальскі летапіс, найвялікшы стараславянскі кананічны рукапіс, які захаваўся да нашых дзён. Ягоныя 284 старонкі утрымліваюць малітвы на кожны дзень і 24 жыцці святых. У 2007 годзе супрасальскі летапіс быў уключаны ЮНЕСКО ў праграму «Памяць свету» па абароне сусветнай дакументальнай спадчыны. Не дзіўна, што асобай дзейнасць Міхаіла Баброўскага натхнялі удзельнікаў таемнага таварыства філаматаў на ўласныя навуковыя пошукі. Аднак менавіта за падтрымку філаматаў прафесара Баброўскага ў 1824 годзе расейскія ўлады выслалі з Вільні ў манастыр у Жыровічах. Толькі праз 2 гады ён атрымаў магчымасць вярнуцца ва універсітэт. Навуковыя здабыткі Міхаіла Баброўскага як славіста і мовазнаўцы надзвычай багатыя. Менавіта ён адкрыў наноў імя Францішка Скарыны, даследаваў дзейнасць Івана Фёдорава ды Пятра Мсціслаўца, падрыхтаваў навуковае апісанне старажытных кірылічных помнікаў Ватыканскай бібліятэкі. Трэба сказаць, што галоўная яго заслуга для нашай навукі, для нашай краіны – это тое, што ён адкрыў для ўсёй Еўропы і для Рэчы Паспалітай, для Беларусі, для былой Рэчы Паспалітай адкрыў імя і працу Скарыны.
Ён сабіраў старадрукі беларускія, і ў тым ліку старадрукі з Карыны, сабіраў усё жыццё і пра гэта пісаў. У гэтым яго найвялікшая заслуга. Ён пачаў сучаснае беларускае скарыназнаўства. Першае знаёмства з кнігамі Франціска Скарыны у прафесара экзегетыкі і герменевтыкі Віленскага універсітэта Міхала Баброўскага адбылося тады, калі ён вывучаў славуты кнігазбор Супрацьлеўскага манастыра на Беласточчыне. Потым усё жыццё Баброўскі збіраў звесткі пра нашага волата эпохі Рэнесансу. Яны увайшлі у кнігу «Гісторыя славянскіх друкарняў у Літве», якую, на жаль, Міхал Баброўскі так і не ўбачыў надрукаванай. Ягоная праца была не толькі выбітнай навуковай дзейнасцю. Гэта быў падмурак беларускага адраджэння, фармавання нацыянальнай ідэі. І сам Міхаіл Баброўскі заўжды падкрэсліваў каштоўнасць роднай мовы і культуры для народа. Калісьці ў Літве гаспадарыла беларуская мова. На ёй друкаваліся кніжкі, павучэнні, катэхізісы і іншыя духоўныя творы. На гэтую мову Скарына пераклаў святое пісанне. Пасля закрыцця Віленскага універсітэта Міхаіл Баброўскі перабраўся ў мястэчка Шарашоў, што на Берасцейшчыне. Там у 1848 годзе знаны навуковец і святар заўчасна памёр ад халеры. Аднак пакінуў для роднай зямлі багатую спадчыну. Міхаіл Баброўскі працай усяго свайго жыцця заклаў падмурак нацыянальнай культуры ды аснову для фармавання беларускага народа. Это был трагичный лёс навукоўца, потому что весь плён, агромністая праца не побачила свайго чытача. Не быў апублікаваны асноўны яго плён, толькі некалькі прац апублікаваў. З тым ліку не была апублікавана галоўная яго праца «Гісторыя літоўскіх друкарняў». І так эта праца называлася. Пра яе хадзілі легенды. І вось это трагедыя навукоўца. Всё жыццё працаваць, пакласці на гэта все сілы і знік этой плённай працы пасля смерці. Але я скажу так, што нават праз тое, што асталося, праз асобныя адрыўкі яго працы, ён атрымаў прызнанне. Ён лічыцца пачынальнікам сучаснага славяназнаўства. І мне здаецца, што у сучаснай Беларусі вельмі прыдалася б такая спецыяльная прэмія імя Баброўскага для навукоўцаў-ахвярнікаў, якія паклалі на навуку вялікую ахвяру.